Гэта падкаст «Беларускі куток». Тут мы размаўляем з беларусамі і беларускамі, больш даведаемся пра жыццёвы досвед, хобі і свет вакол нас. І галоўнае, не саромеемся задаваць нават самыя дурныя пытанні. Всем вітанкі. Вітанкі. Сёння у нас в гасцях наш сябра Алексей. Магчыма, нам трэба неяк заінтрадзюсіць Алексея, правильно? Ну, я лічу, што так. Так, Алексей у нас аматар падземелляў цмокаў, бас-гітара, і ён вялікі нёрд у такіх рэчах, як закон. Так. Які закон? Просто Алексей просто на поўную ставку працуе ДНД гульцом і на 0,1 лоером. Да, все абсолютно верно. Скажу так, что замест бас-гитары просто гитара. Disinformation. То бок усе гэтыя шуткі пра басіст на смарк. Кто разбирается? Ну ладно. Это магія, ведаеце, усей індустрыі забаўлянняў, калі мы просто зробім з Лёшы нового бас-гітарыста, а не звычайнага гітарыста. Я юрист по адукації, професії, трошку гік по ДНД, іншим наступних гульнях і не тільки. Так, мы запросілі Лёшу не просто так, тому што нам падаецца яго вельмі цікавы досвед, па-першае, гульца падземелля цмокаў. А па-другое, ён вельмі прасоўвае беларускую мову у гэтай гульне. Мы якраз хацелі гэта з ім абмеркаваць. Па-першае, напэўна, трэба пачаць, што ж такое ДНД. Мабыць, хтосьці не ведае, што за падземеллі, што за цмокі. Да, канешне. Пачнем з таго, што гэта гульня. Але гульняў шмат, таму адразу да гэтага можна дадаць такі момант. Усе ж любяць гісторыі. Вы ж усе любіце іх слухаць, магчыма, самі расказваюць так. Ну так. Дакладна, мы ўжо адно расказваем. Вазьміце сам канцэпт гульні і расказ гісторыі, сумясціце гэта ў адно. То быць, калі людзі збіраюцца граць у ДНД ці ў іншыя настольныя ролевыя гульні, людзі расказваюць гісторыю падчас гульні. У гэтым і сутнасць. Але каб, думаю, нашы слухачы лепей маглі сабе уявіць, а што ж гэта такое, можам паспрабаваць. Таму давайце уявім, што вы ўсе ўтрая — гэта атрад герояў, авантурыстаў, якія ідуць выратоўваць сваю сябра ад нейкага злога персанажа. Ён жыве ў вялізнай вежы на краю цёмнага лесу. Вы ўжо тыдзень шлі праз гэты лес, змагаючыся з яго цёмнымі дэманамі. І вось зараз вы набліжаеце да вежы. Магчыма, вы жадаеце трошку апісаць сваю персанажу. Як вы думаеце, кім бы вы былі ў такую гісторыю? Мне страшно казаць пра свайго персонажа, таму што насамрэч мы з волю гуляем разам з Лёшам у адну кампанію, і у мяне персонаж Бард Драквін. Зраблю гэта сваёй фішкай і працягну і гуляць такіх персонажаў, так у мяне будзе Драквін. А я хачу на гэты раз быць рэнджерам-амазонкай. Которые былі вось японскія і ператвараліся ў аднаго вялізнага робота і змагаліся з монстрамі. Я буду ружовым пауэр-рэнджерам. Так, ну паколькі для мяне гэта цалкам новы досвед, у ДНД я ніколі не гуляў, але прыкладна разумею, што гэта такое. Я буду штучны інтэлект у целе чалавекападобнага робота, але штучны інтэлект інапланетны. Штучны інтэлект, пауэр-рэнджер і Драквін. Вось наша каманда. Дык вось як трапляюць у секты. Але з такім палётам фантазіі трэба толькі граць і граць. І вось вашая партыя з Бард Драквіна, ружовага пауэр-рэнджера і штучнага іншаземнага інтэлекта набліжаецца да цёмнай вежы. Вы бачыце перад сабой мост, на іншым канцы якога стаіць страшны жудасны цмок, і вам трэба неяк абысці яго. Як вы жадаеце паспрабаваць гэта зрабіць? Я бы аглядзеўся спачатку. Цудоўна. У гэты момант, калі бы вы зараз гралі ў гульню з усімі дайсікамі, з усімі правіламі, то майстар, той чалавек, які вядзе гульню, дапамагае усім гульцам расказваць гісторыю і таксама вырашае вось такія сітуацыі, дзе незразумела, які можа быць вынік. Ён бы папрасіў цябе зрабіць нейкую праверку. Напрыклад, праверку назіральнасці, каб зразумець, а што бачыць твой персанаж у гэтаму. І усе персанажы, яны маюць свае станоўчыя характарыстыкі, не толькі абстаноўчыя, больш лепш развітыя ці трошкі горш развітыя характарыстыкі. Калі, напрыклад, твой персанаж Бард, то ён, верагодна, вельмі добра ўмее размаўляць з іншымі асобамі. І гэта была бы найбольш добрая яго характарыстыка. Калі мы рабілі праверку на размову з кімсьці, спробу дамовіцца, то у цябе быў бы большы бонус. Але ў дадзенай сітуацыі, калі твой персанаж спрабуе аглядзецца, мы бы папрасілі цябе зрабіць
праверку назіральнасці. Ты бы кінуў кубік, дадаў нейкія бонусы персонажа, якія вызначаюцца пры стварэнні персонажа, і мы бы зразумелі, што твой персонаж бачыць у гэты момант. Ці бачыць нейкія шляхі абысці цмок. Напэўна, тут трэба дадаць, што вокалі ў парты падзямелля цмокаў ці ДНД. ДНД — это не рэчыва для выбухоўкі, это Dungeons & Dragons скарачэнне. А там ёсць розныя наборы костак. Ёсць костак на 20 граняў, так? На 6, на 8, на 10, напэўна, калі не памыляюся. І якія яшчэ? І яшчэ на 4. Яшчэ на 4. І на 12. Вось, так што трэба шмат костак, калі захацеце пагуляць. Вам вось трэба ісці нейкі пылявую краму і скупляць увесь аддзел костак. Ці, хутчэй за ўсё, вы будзеце граць разам з сябрамі, якія ўжо, верагодна, раней гралі такія гульні. І яны могуць падзяліцца, бо няма нічого лепшого за тое, каб запрасіць сваіх сяброў і паказаць ім такую цудоўную гульню. Вось глядзі, а адразу, калі мы недалёка адышлі ад тэмы гральных костак і ўсяго гэтага, ўсёй гэтай часткі гульні пра нейкія асаблівасці, перкі, магчымасці персонажаў. Па-першае, мы калі ствараем персонажаў, нам трэба выдумляць, што яны ўмеюць, а што не. Ці гэта майстар вырашае па ходу гульні? Ёсць розныя гульні, але звычайна, і зараз мы ў асноўным кажам пра ДНД, звычайна гэта робяць самі гульцы у адпаведнасці з правіламі гэтай гульні. То быць, ёсць спецыяльныя кнігі, дзе напісаны правілы для ДНД. І ў шмат якіх настольных гульняў ёсць тое ж самае. І гульцы пры стварэнні спрабуюць зразумець, а за якого персанажа яны жадаюць адыграць гэтым разам. І тады глядзяць, што, напрыклад, я жадаю, каб мой персанаж быў вельмі дужым. Я дам яму шмат дужасці, але ён, магчыма, будзе настолькі разумны. І вось па выніку атрымліваецца вельмі моцна, але, магчыма, не самы яскравы персанаж у плане інтэлекту. То бок, гэты вось сюжэт, як ты зараз распавёў пра цёмны лес, пра мост цмока і вежу, гэта ты не выдумляў яго, ты взяў яго з нейкай кнігі, як я разумею, так? Ёсць ужо гатовыя нагоды, гатовыя сюжэты, якія кожны майстар можа ўзяць і правесці для сваіх сяброў. Ці, калі ёсць жаданне трошку пафантазаваць, стварыць нешта свае, можна прыдумаць і свой уласны сюжэт. Так, ладно. Добра. І в такім выпадку другое пытанне пра гэтыя гральныя косткі. Глядзі, вось хто вырашае, майстар, ці гэта недзе прапісана, што калі я скажу, што нават, напрыклад, мой персонаж, штучны інтэлект робот, хоча спаліць цмока з лазерамі з вачэй, як ты вырашаеш, ці хто вырашае, якая костка будзе, карацей, колькі надо выкінуць на косткі, каб гэта адбылося ці не? Гэта як вырашаецца? Гэта вырашаецца ў першую чаргу праз правілы. Калі ў правілах напісана, што адбываецца ў канкрэтнай сітуацыі, тут звычайна граюць па правілах. Калі нешта незразумелае, ці калі майстры, гульцы думаюць, што правілы не вельмі добра падыходзяць да сітуацыі, то тады звычайна вырашае майстар. Але майстар можа прыняць ва ўвагу меркаванне гульцоў. Гэта ДНД і іншыя настольныя ролевыя гульні, гэта гульня калабарацыя. Мы ўсе граем разам у яе. І хаця у майстра і у гульцоў трошку розныя ролі, усе імкнуцца расказаць найбольш цікавую гісторыю. Таму час часу правілы могуць быць больш жорсткія, але у гульцоў і у майстра звычайна ёсць нейкая гнуткасць таго, як адыграць кожную канкрэтную сітуацыю. Напэўна, тут яшчэ важна дадаць, як, таксама, з майго разумення ДНД, усе гэтыя гульні — гэта сістэма правілаў, і яны даволі чётка прапісаныя. Яны прапісаныя, напрыклад, як нейкі драйвер для камп'ютарнай гульні. І калі ты ствараеш свайго персанажа, ты проста впісваеш тое, што ты хочаш у гэты драйвер. То бишь, вось у гэты трафарэт, што, умоўна, лазер — гэта атака, вы потым з майстрам прадумваеце, як яна будзе працаваць, і, магчыма, так, каб яна была баланснай у рамках свету гульні. Вось у такім выпадку гэта трошкі зразумела стала мне, таму што
А для мяне заўсёды падавалася, што ДНД гэта гульня, дзе ты можаш рабіць усё, што заўгодна, выдумляць усё, што заўгодна, але ж для гэтага проста будуць розныя верагоднасці. Таму мне было цікава заўсёды, калі мне пра гэта распавядалі, мне былі пытанні такога сэнсу, типа, як зламаць гульню. Калі я зраблю нешта вось такое, вось што тады майстар будзе рабіць? А калі я вось неяк так зраблю, вось што вы тады будзеце рабіць? Таму мне заўсёды было не зразумела, як гэта настолькі гнуткія механікі можна ўпіхнуць у адзін спіс правіл, каб гэта ўсё працавала вельмі добра. Але зараз трошкі зразумела стала. Да, па майму меркаванні, чым болей і чым болей правіл, чым больш яны жорсткія, тым на самой справе прасцей зламаць гульню. Бо межаў чалавечай фантазіі няма. А межы ў праву ёсць. Гэта на самой справе як у правах грамадства, як у законах. Колькі законаў не пішы, людзі знойдуць магчымасць іх абысці. Тое ж сама і ў настольных ролевых гульнях. Да, ДНД мае вельмі шмат правіл, але людзі знаходзяць магчымасці іх абысці, іх зламаць і знішчаць самых страшных монстраў па сутнасці за 6 секунд. Столькі цягнецца адзін раунд бойкі. Слухай, тое, што ты юрыст па працы і тое, што ты так зараз неяк пра правілы казаў, гэта ёсць у тваім жыцці нейкая звязка паміж тваёй прафесіяй і ДНД? Так, насколько ты следуешь правилам гулин? Сувязь, конечно же, есть. Я юрыдычнымі пытаннямі займаюся большую частку свайго жыцця, і, безумоўна, гэта настолькі глыбока ўва мне, што, думаю, я ўжо не магу аддзяліць гэтую частку свайго жыцця ад астатняй. Але на працы я не займаюся ДНД. Але я скажу, што ў ДНД я правілы люблю. Здесь спрабую ім падпарадкоўвацца. А вось увогуле, насамрэч, Дзіма задаў вельмі цікавае пытанне. Насколькі магчыма ўвогуле правесці, напрыклад, сесію? Па-перша, у меня два пытання, напэўна, здалёк пачну. Ці ўсе гульні можна называць ДНД? Ці ёсць нейкае агульнае абмежавальнае слово, которое можна назваць вось гэтым гульні такога кшталту? Ёсць іншае слово, якое лепей называе катэгорыю. Гэта настольныя ролевыя гульні, дзе, калі карыстацца ангельскай абрэвіятурай, гэта будзе TTRPG, Tabletop Role Playing Games, а ДНД гэта проста адна з гульняў, хаця і на дадзены момант найбольш вядомая. Тады вось у меня пытанне наконт Дзімінага. Вот сапраўды, насколькі ввогуле магчыма правесці вось в сістэмах настольных гэтых ролевых гульняў вось гульням без абмежаванняў і без правілаў? Ці магчыма такое, і ці цікава гэта, ці мае гэта сэнс? Да, канешне. Але, зноў жа, усё залежыць ад людзей, бо трэба разумець, што кожнаму чалавеку цікавыя розныя рэчы. Ёсць тыя, хто прыходзіць у такія настольныя ролевыя гульні у асноўным для того, каб паспрабаваць перамагчы нейкіх монстраў, якіх ты не сустрэнеш у сапраўдным жыцці. Пакідаць гэтыя косткі, паўдзельнічаць у бойцы з выкарыстаннем правіл. А ёсць людзі, якім, скажам, больш цікавыя адносіны паміж персанажамі. І пытанні адносінаў, пытанні эмоцый, якія перажываюць персанажы, яны звычайна меней рэгулююцца правіламі. Бо гэта тое, што ў першую чаргу залежыць ад гульца. Таму, адказваючы на твоё пытанне, магчыма ўсё. Ёсць гульні, дзе правіл абсалютна няма. Мы маглі бы з вамі зараз, седзячы за гэтым сталом, проста граць у, назовём гэта, славескай. Мы бы проста апісвалі дзеі нашых персанажаў без правіл. Мы бы карысталіся толькі аднім правілам, што будзе найбольш цікавым для нашай гісторыі. То бишь, Дзіма, у цябе ёсць шанец все-таки выстроіць гэтых лазераў у таго чорнага страшнага цмока. Глядзі, у такім выпадку мяне зараз зноў пытанне на пытанне. Наколькі я ведаю, у гэтым ці ў прошлым годзе выйшла гульня камп'ютарная Baldur's Gate. І як мне людзі казалі, што гэта неяк вельмі варыятыўна і вельмі сходна з ДНД, але толькі як камп'ютарная гульня. Вось
зноў нейкая несустыкоўка ў мяне ў галаве. Калі ДНД гэта вельмі гнуткая па механіках, па правілах, па ўсім гэтым гульня, як яны змаглі гэта ўпіхнуць у кампутарную гульню, дзе тебе трэба абмяжоўваць гульцам нейкімі механікамі, правіламі, нават графікай ці нечым яшчэ, па-першае, а па-другое, калі яны гэта зрабілі, ці падобна гэта на ДНД наогул, і ці падабаецца гэта гульцам і майстрам ДНД, сапраўды? Адказваючы на апошняе пытанне, гэта безумоўна падабаецца, бо гэтая гульня была хітом, і нават зараз застаецца хітом. Я і зараз увесь час бачу нейкія абмеркаванні у інтэрнэтах, што людзі ўсё роўна абмяркоўваюць, а як там прайсці нейкі момант, што можна ёй зрабіць. Таму, безумоўна, гэта паспяхова. Калі казаць, наколькі Baldur's Gate 3 падобная на ДНД, безумоўна, падабенства ёсць, бо як аснову ралявой сістэмы гульня выкарыстоўвае правілы ДНД. Мадыфікаваныя, але ўсё роўна правілы ДНД. У той жа час, як ты правільна заўважыў, Зміцер, у кампутарную гульню, якая працуе па правілах кампутара, то быць, ёсць абмежаваная колькасць варыянтаў. Нельга ўпіхнуць усю тую неабмежаваную фантазію, якая можа нарадзіцца ў галавах гульцоў і майстра. Таму, так, Baldur's Gate дае шмат опцыяў, але яны не абмежаваны. І проста сказаць, што «а я зраблю вось гэта, што не прадугледжана ў кодзе», на жаль, не атрымаецца. А як ты сам пачаў гуляць? Ты пачаў з ДНД ці з іншых ролплеяў? Калі казаць менавіта пра настольныя ралявыя гульні, то маёй першай гульнёй была ДНД. І пачаў я граць досыць давно, гэта былі першыя курсы універсітэта. І пара маіх сяброў, якія на той момант гралі ў вялізную кампанію, яны мяне паклікалі паспрабаваць, а што ж гэта такое. Ну вось я паспрабаваў і неяк я ўсё яшчэ там. І з тых часоў уже правёў, паўдзельнічаў у шматлікіх кампаніях, шматлікіх гульнях, і магу сказаць, што зараз гэта адно з маіх асноўных хобі. Гэта сапраўды гучыць як секта. Таксама такім чынам далучыліся. Так, ДНД можна трапіць толькі праз запрашэнне іншых чальцоў секты ДНД, так што мейце гэта на ўвазе. Сваю секту адкрываць нельга. А што ў жыцці не секта? Калі цябе запрашаюць у двор футбік паганяць, і пасля ты становішся спартсменам на ўсё жыццё, чым не секта? Калі ты трапляеш на працу, гэта таксама секта. О, да. Ведаеце, калі б у нас было відэаінтэрв'ю, то мы б зрабілі вось гэтую плашку з цытатамі, мы б паставілі твар Лёшы і напісалі знізу «А што ў жыцці не секта?» А ці ёсць нейкія парады, калі вось няма ў атачэнні знаёмых з ДНД? Як знайсці першую партыю? Па-першае, зараз ДНД і ўвогуле настольныя ралявыя гульні яны на пад'еме. Апошнія гадоў 10 яны становяцца болей і болей папулярнымі. Таму зараз амаль, думаю, кожным крупным горадзе ёсць асобныя клубы, яны могуць знаходзіцца пры крамах, якія прадаюць настольныя гульні ці проста любыя іншыя гульні. Яны могуць збірацца па кавярнях, таму калі вы бачыце групку людзей, якія граюць у кавярні, можаце падысці, спытаць, як яны збіраюцца, ці ёсць недзе гульні. І думаю, вам дапамогуць, бо асяроддзе гэтай суполкі яны звычайна досыць адкрыты. Але не абавязкова пры гэтым хадзіць па кавярнях, шукаць выпадковых людзей. Ёсць інтэрнэт, ёсць шматлікая колькасць сайтаў, форумаў, суполак, дзе ёсць інфармацыя пра гульні, дзе майстры шукаюць гульцоў, дзе гульцы шукаюць майстроў. Паспрабуйце пашукаць там. І там таксама ёсць гульні на розныя густы. Таму для сябе кожны, пэўна, нешта зможа знайсці. Я ўжо амаль хацеў па Вільні і шукаў папяровыя шыльдачкі, дзе аб'явы, дзе людзі шукаюць ДНД-кампанію, ведаеце? Тыпу, шукаю чальца ў ДНД-кампанію, там знізу вось гэтыя нарэзаныя лісточкі з номеркамі. А цяпер пытанне, якое я вельмі хвалююся задаваць. Які ў цябе быў самы крынжовы момант на твоёй практыцы гульнявой? Самы крынжовы момант? Ой-ой. Такія пытанні самыя страшныя, бо зараз трэба нешта ўзгадваць. Ну, у цябе ёсць час, мы вырашым.
калі што потым будзе смешны і цікавы момант і сумны. Я думаю, вось першыя два самы крынжовы і самы смешны для мяне сападуць. Мы з сябрамі гралі ў кампанію пра Фандлверк, это адна з пачатковых кампаній у ДНД, і адзін з персанажаў у нас быў варвар. Для нашых слухачоў гэта персанаж, які звычайна ўсё вырашае з дапамогай моцы. І гэта быў не звычайны варвар, а варвар з трошкай магіі, дзікай магіі, якую ён не вельмі мог кантраляваць. Яна часта прыводзіла да выпадковых эфектаў. І я памятаю, наш майстар, наш добры сябар Лёша, аднойчы зрабіў спецыяльна для яго вельмі дзіўную сцэну, калі у сне гэты варвар патрапіў па сутнасці праз удзел гэтай магіі. Я не магу знайсці іншых слоў, акрамя наркаманскі трык. Гэта былі адзінарогі ў небе, якія ператвараліся ў нейкія камяні, гэта палёты, бясконцы ператварэнні, калейдаскопы колераў. У моманце гэта было вельмі крынжова ў моманце, але ў той жа час вельмі смешна. Глядзі, я так разумею, што калі майстар вядзе кампанію, ён яе ход можа неяк прадумаць да пачатку гульні, але паколькі у гульцоў ёсць выбар і ёсць гэтая гнуткасць, то трэба неяк майстру адаптавацца да смены нейкіх абставін і выдумляць гісторыю далей. Менавіта. Вось. І што рабіць, ці было такое, мабыць, ты калі быў майстрам, ці бачыў у когосьці, калі майстар, не знаю, не хапае яго фантазіі, каб кудысьці працягваць гісторыю далей? Як выходзіць з гэтага ступара, ці бывае ён наогул? Па-першае, скажу, што так. Можна колькі заўгодна прыдумляць сюжэт кампаніі, план на далейшую сесію, але гульцы будуць рабіць тое, што яны жадаюць рабіць, і неяк здагадаць, што гэта будзе не заўсёды можна. І гульцы сапраўды здзіўляюць майстроў і досыць часта. Звычайна гэта атрымліваецца вырашаць праз імправізацыю і прыдумаць нешта, што сапраўды гульцоў зацікавіць у гэты момант, і рухацца разам з імі, з тым, па сутнасці рухацца з плыняй, якая нясе сюжэт далей. Пасля знаходзіць момант, каб патрошку павярнуць усіх да таго выніка, які майстар жадае дасягнуць праз кампанію, калі такі вынік увогуле ёсць. Што ж рабіць, калі фантазію нейкі момант не хапае? Заўсёды можна ўзяць невялічкую паузу. Ці яшчэ лепей спытаць у сваіх гульцоў. А што ж адбываецца далей? Зноў жа, трэба памятаць, што мы ўсе разам ствараем гісторыю. Таму, калі у майстра раптам не разумее, што адбываецца, гульцы прыдумаюць нашмат лепей, чым майстар можа прыдумаць сам. Дастаткова спытаць у іх. Вось гэта для мяне нешта новае. Я думаў, заўсёды майстар вядзе іх як дзяцей за ручку, так што а вось потым вы выходзіце на дарогу, а вось там потым нешта іншае адбываецца. Вось тое, што гульцы самі выдумляюць гісторыю, гэта неяк гэта новае нешта для мяне. Адразу скажу, што ёсць розныя стылі таго, як весці гульню. Ёсць людзі, якія сапраўды вельмі любяць жорстка зададзеную гісторыю, у іх усё ў сусвеце прадумана, і іх мала што можа здзівіць удзел гульцоў. Яны ўсё роўна вывернуць туды, куды яны жадаюць. Але ёсць і больш кнуткія спосабы, калі майстар рухаецца з гульцамі і гатовы замяняць сюжэт па ходу. І мне такі другі спосаб падабаецца болей, бо ён часта вядзе да нечага непрадказальнага і таму вельмі цікавага і цудоўнага. Я правильно разумею, мы зараз кажам пра таталітарнага гейммайстра і пра дэмакратычнага гейммайстра. Есть такое. Вось насамрэч наконт сюжэта у меня таксама было пытанне. Мы зараз сказалі, што гульцы самі могуць прыкладна неяк уплываць на сюжэт ці вырашаць, куды яны хочуць пайсці далей. Але адначасова у нас ёсць запланаваная прыгода, ёсць нейкія асноўныя, я не ведаю, плыні сюжэту, куды мы павінны трапіць, як гэта працуе, як майстру вось атрымліваецца трымаць гэта ўсё ў рамках, ці насамрэч гэта не трэба рабіць, і гэта робіцца нейкім іншым чынам. Ці трэба гэта рабіць, ці не трэба, гэта пытанне да кожнай групы гульцоў. Калі вы жадаеце, каб у вас, скажем так, быў open world,
адкрыты сусвет, дзе вы можете рабіць што заўгодна, а майстар просто дапамагае вам у працэсе фармаваць наступны крок, то, магчыма, вам і не патрэбны нейкі жорстка зададзены сюжэт. Вам майстру не трэба настолькі моцна ўсё рыхтаваць. Але ўсё ж для большасці кампаній я бы сказаў, што нейкі сюжэт ён ўсё ж такі ёсць, больш-менш лінейны. І каб майстру і гульцам захоўваць гульню ў рамках гэтага сюжэта больш-менш, плюс-мінус 3 крокі налева, направо ці назад, ці па дыяганале, трэба да гульні рыхтавацца. І падрыхтоўка пачынаецца яшчэ да пачатку гульні. Калі ўсе гульцы і майстар збіраюцца разам і абмяркоўваюць, а во што яны жадаюць гуляць, пра што можа быць гэтая нагода. І калі пасля такого абмеркавання сярод гульцоў майстра ёсць разуменне, прыкладна пра што будзе нагода, ствараюць ужо персанажы, майстар бачыць, што за персанажы, майстар можа прыдумляць такія нагоды, такія выклікі, якія будуць аўтаматычна чапляць тых персанажай, а праз іх гульцоў, якія былі створаны для гэтай гульні. Ну, глядзі, а калі ўсё ж майстар хоча неяк абмежаваць гульцоў, каб гісторыя шла ў той бок, які ён, у які, напрыклад, яны даволіліся, што ён будзе іх весці. Як ён будзе гэта рабіць, як ён будзе іх абмяжоўваць? Ён будзе проста казаць, не, да так не можа зрабіць? Ці ён, напрыклад, будзе неяк верагоднасці так выстаўляць, каб ты толькі там, я не ведаю, 2 грані на D20 выпалі, і тады ты зможаш гэта зрабіць, а інакш не. Шмат што залежыць ад таго, а што жа гульцы бачаць ці чуюць, пакуль яны граюць. Бо, слухай, калі ты майстар і ты жадаеш, каб твае гульцы пайшлі ў нейкі канкрэтны кірунак, ты можаш сказаць, што вам трэба прайсці праз горы кудысьці. Вось ёсць шлях, які вядомы. Ён ідзе, гэта адзіны шлях. Іншыя шляхі, іх няма. Ёсць толькі адзін. Гульцы, конечно, могуць сказаць, мы жадаем пракапацца пад гарай, мы жадаем абысці іх збоку, мы жадаем пераляцець іх. Это ўсё застаецца на гульцоў. Але звычайны чалавек в такой сітуацыі ўсё ж такі скажа, так, добра, я пайду гэтым шлях. І ў большасці выпадкаў гэта працуе. Ладно. Ну і час ад часу, калі гульцы робяць нешта такое, што зусім не пасуе для гісторыі, майстар можа сказаць не. Окей. Я хацеў спытаць цябе, Лёша, увогуле, якія бываюць кампаніі па часе? Сколькі прыкладна трэба чакаць ад кампаніі, калі ты ўсё ж такі знайшоў гэту аб'яву і гатовы ўжо занырнуць у ДНД, сколькі прыйдзецца ўкладацца па часе? Ну, глядзі, перад тым, як пачынаць кампаніі, можам пачаць самы кароткі фармат. Адна сесія ці на ДНДшным жаргоне ваншоты. Гэта, па сутнасці, адна гульня, якая можа цягнуцца 4, 5, 6, 8 гадзін. Тут залежыць ад дамовы і ад таго, наколькі шмат часу гульцоў майстра. Калі казаць пра кампанію, ёсць міні-кампаніі, якія могуць цягнуць там 3, 4, 5 сесій. А ёсць прыклады кампаній, якія цягнуць 10 годзін. Адна сесія, так разумею, то мы збіраемся адзін дзень і гуляем. Да. Напрыклад, пасля працы ўсе збіраюцца там звычайна тады, скажем, 4-5 гадзін. Ці на выходных, дзе гэта можа быць па долі. Яшчэ ты сказаў, што кожнаму гульцу цікава штосьці свае ў ДНД. Што табе цікавіць менавіта? Я прайшоў, думаю, досыць шмат стадыяў, бо спачатку, калі мяне толькі запрасілі, я граў дзеля кампаніі, таму што мне было цікава. Гэта нешта новае, гэта цікавы спосаб правесці свой час, зрабіць тое, што, у той момант гэта можна было зрабіць у кампутарных гульнях, але толькі да нейкай ліміту. Пасля мяне стала больш цікавіць механіка гэтай гульні. Мне стала цікава прыдумляць розных персанажаў, шукаць спосабы зламаць гульню, спрабаваць зрабіць самыя моцныя персанажы, ці там самыя спрытнага і гэтак далей. Зараз жа мяне болей цікавіць тое, што адбываецца ў самім персанажы. Яго псіхалагічнае, эмацыйнае развіццё, скажам, арка персанажа. Што бы ты яшчэ хацеў бы паспрабаваць ДНД, што ніколі яшчэ не спрабаваў? Ці былі такія рэчы, ці ёсць? Ці ты ўжо ўсё паспрабаваў? Не, безумоўна, не ўсё. Вельмі шмат розных рэчаў застаецца, і кожны раз прыходзіць нейкая новая ідэя. Мяне зараз болей цікавіць зразумець тых людзей, кім я не з'яўляюся ў рэчаіснасці.
Напрыклад, а як гэта быць вельмі занадта такім эгоістычным, па сутнасці, нарцысам? Ці як быць жорсткім? Чаму людзі становяцца жорсткімі? Што прыводзіць іх да гэтага? Як яны сябе адчуваюць у працэсе? Бо у жыцці з вамі, з іншымі сваімі знаёмымі я не жадаю быць такім. Але паспрабаваць зразумець людзей, якія сапраўды існуюць і вядуць сваё жыццё так, як яны вядуць, у мяне ёсць магчымасць у ралевых гульнях. І я спрабую гэта рабіць. А што ты думаеш пра выказванне, што ты не можаш згуляць таго, кім не з'яўляешся? Ці згодны ты? Часткова згодны, бо, зноў жа, як аддзяліць сябе, свае выхаванні, сваю адукацыю, свае веды, свае эмоцыі ад свайго персанажа? На мой погляд, гэта цалкам немагчыма. І нейкая частка цябе заўсёды застанецца ў тым персанажа, якого ты ствараеш. Але да некаторай ступені гэта зрабіць можна. І тое, наколькі добра гэта атрымліваецца, залежыць, па-першае, ад уласнага жадання і, па-другое, ад вопыта. Бо з часам, калі ты гуляеш, па сутнасці з'яўляешся акторам, то пачынаеш разумець, што твой персанаж — гэта іншая асоба, і становіцца прасцей адыгрываць тыя рысы, якія ты сам у жыцці не маеш, ці яны ў цябе развітыя слабей, чым твой персанаж. А што б ты ніколі не рабіў ДНД? Што для цябе проста расцяг, і ты пазбіраеш такой партыі, такіх сакамальнікаў? Гвалт у адносінах да іншых гульцоў. Тое, што робіць іншым гульцам некамфортна. Гэта лепшая генералізацыя аб гульні, якую я могу сказаць. Бо, зноў жа, мы граем з сябрамі, мы граем дзеля гісторыі, мы граем дзеля саміх сябе. І мы ўсе жадаем, каб нам усім было добра, камфортна і прыемна граць. І калі адному з гульцоў чамусь некамфортна, то для мяне гэта такі чырвоны сцяг, якого я спрабую пазбегаць. А ці за твою кар'еру ДНД ці былі такія какие-то выпадкі непрыгожыя, непрыемныя? Да, былі рэчы, калі іншыя гульцы навязвалі свае меркаванні іншым ці выказваліся не вельмі лесна пра некаторыя гульнявыя рашэнні. Мне пашчасціла, што я граю побольш час з вельмі добрымі людзьмі, і зусім дзівосных выпадкаў не бывало. Але, канешне ж, сустракаліся людзі, з якімі мне не тое, каб вельмі камфортна граць. І з імі я доўга не граю, звычайна. Цягне з пару сесій, і ўсё. То есть, як вырашаюцца такія канфлікты? Звычайна людзі сыходзяць з парцы? Ці майстар можа быць нейкім медыатарам у гэтых стасунках? Па першую чаргу трэба з людзьмі паразмаўляць. Всё вырашаецца праз камунікацыю. Але калі камунікацыя не дапамагае і ўсё роўна працягваюць паводзіны, якія робяць табе ці іншым гульцам некамфортна, то варыянт ці папрасіць іншага гульца сысці, гэта звычайна робіць майстар, ці сыходзіць самому. А был у тебя ў досведзе такі момант, калі прасілі кагосьці сысці? У маім досведзе так, быў адзін момант, калі майстру было некамфортна граць з аднім з гульцоў. Там гэта было не столькі праз непаважлівыя паводзіны да гульцоў, колькі праз адносіны гульца да той гульні. І яны не вельмі стыкаваліся з майстром. Таму майстар па выніку сказаў, што не жадае для таго гульца весці, і з ім развіталіся. Так, все людзі. Ну, то ДНД. Вось глядзі, я ў ДНД ніколі не гуляў. Пакуль што, мабыць, калісьці я буду гатовы да гэтага. Але ж усе, каго я знаю, і ўсе, хто спрабаваў, яны чамусьці працягвалі гуляць, і ім вельмі ўсё было добра. Ці сустракаў ты тых, хто спрабаваў, але ніяк не ўліваўся, іх гэта не чапляла, і яны потым сыходзілі? Ці гэта гульня, якая захопіць кожнага? Ох, не люблю я крайнасці, не люблю я казаць, што ў 100% выпадкаў нешта усім спадабаецца. Я думаю, што гэта неправда, і, безумоўна, знойдуцца людзі, якім гэта можа не зайсці. Але ў маім уласным вопыце, з кім бы я не граў, усім людзям гэта падабалася. І людзі больш ці менш заставаліся тусоўцы. Там
Ёсць асобныя пытанні, ці ёсць там некаторых гульцоў магчымасць граць асобна ад канкрэтнай партыі, нехта можа быць больш актыўным, нехта меней актыўным, але усе, з кім я граў, вельмі станоўча ставіліся да гульні і, па сутнасці, я ўпэўны, калі ім прапанаваць зараз адыграць нейкую партыю, яны пагадзяцца, калі ёй будзе час. Мы заўсёды кажам пра ДНД. Ці быў ці досвед з іншымі настольнымі ролевымі гульнямі? Да, і яшчэ раз да. І настольных ролевых гульняў вельмі шмат. ДНД існуе 50 гадоў, і таму яна, верагодна, самая папулярная зараз. Бо шмат хто з нашых бацькоў і людзей па ўсяму сусвеце, яны ў сваім дзяцінстве гралі ў ДНД і зараз перадаюць свае веды, свае захапленні гэтай гульнёй іншым. Але акрамя ДНД існуюць іншыя гульні. Іх шмат, яны ёсць абсалютна розны жанр. Ёсць гульні, якія падобныя на ДНД ў тым, што яны сфокусаваны на такіх фэнтазійных, гераічных нагодах. Гэта, напрыклад, Pathfinder, розныя мадыфікацыі ДНД, якія зараз з'яўляюцца, напрыклад, DC-20, шэраг іншых гульняў ёсць. Таксама адна з новых — Daggerheart, якая павінна выйсці ў наступным годзе, і іншыя. І гульні гэта адрозніваюцца па ўзроўні складанасці іх правілаў, па ўзроўні таму, наколькі яны больш наратыўныя, то быць заснаваныя чыста на расказе ці заснаваны на правілах і гэтак далей. Разнастайнасць шмат. І яшчэ таксама існуюць розныя гульні па жанры. То быць, не падабаецца фэнтэзі? Калі ласка, можете граць у хоррор, можете граць у дэтэктыў, можете граць у нейкі sci-fi. Выбару на кожны густы колер. О, слухай, дэтэктывы — это цікава. Дэтэктывы гэта мне падабаецца. Я бы такі вось, ДНД-дэтэктыў, то есть механікі ДНД, але ў свеце дэтэктыва і з усей гэтай гісторыі дэтэктыўнай я б такое гуляў з большим інтарэсам. Ось, насколькі разумею, магчыма, Зміцерці таксама гэта зацікавіць. Ёсць яшчэ, як бы вось гэта ролевыя гульні ў жыцці. LARP? Это называется LARP, так. Так, што вы зараз распавядзеце, я не ўтым. Live Action Roleplay. Гэта ролевая гульня, якая адбываецца, у рэальным часе. Калі людзі збіраюцца, калі мы застаемся ў сеттынгу, у жанры высокага фэнтэзі, то людзі могуць збірацца ў нейкім лесе, апранаць плашчы, браць у рукі мячы і бегаць па лесе, і імітаваць таксама нейкія нагоды герою, якія змагаюцца злом. Ці гэта можа быць зусім іншы ларп. Гэта можа быць ларп, калі людзі спрабуюць зразумець, як жывецца людзям іншага сацыяльнага класу. І людзі, па сутнасці, уваходзяць у псіхалагічны стан, асобна з іншага сацыяльнага класу, напрыклад, тых, хто не мае свайго дому. І спрабуюць дзень, другі пажыць у такім стане. Так, гэта прыкладна тое, што ёсць ларп. Я вось, пра першае я зразумеў, што гэта тыя, каго звычайна называюць ралевікі, хто з мячамі па лясах бегае. А апошняе, калі пра іншы сацыяльны клас, я такое чуў толькі як нейкія псіхалагічныя заняткі для некаторых людзей, калі трэба вось так вось пражыць некалькі дзён ці толькі адзін дзень у такім іншым для сябе стане, каб неяк па-іншаму глянуць на сваё жыццё. Так, гэта ў першую чаргу псіхалагічны занятак, але па сваёй сутнасці гэта гульня, у якой мы прымаем іншыя ролі, то быць, гэта ралевая гульня. Яна адбываецца ў рэальным часе, таму атрымліваем ларп. Маўкуле, гэта добры пойнт. Дарэчы, ці адчуваеш ты нейкую псіхатэрапеўтычнае дзеянне на сабе праз тое, што ты можаш прыняць іншыя ролі, падумаць о сваіх дзеяннях? Так. Я, безумоўна, гэта адчуваю. І тое, як я адыгрываю сваіх персанажаў, тое, як я бачу, як іншыя гульцы граюць іх персанажай, гэта заўсёды дае мне шмат матэрыялу на тое, каб абдумаць не толькі сам сюжэт, але таксама тое, што стаіць за ідзеем, якія эмоцыі, якія мэты, якія жаданні. І, безумоўна, гэта перакладаецца на рэальнае жыццё. Так жа, як тэатр, так жа, як кнігі і фільмы, бо і там ёсць гісторыя, мы
і там назіраем персанажай. Асноўнае адрозненне паміж ралевымі гульнямі і іншымі формамі мастацтва гэта тое, што ў ралевых гульнях гульцы самі прымаюць рашэнні за сваіх персанажаў. Они просто глядзяць і чытаюць тыя рашэнні, якія былі прапісаны кімсьці іншым. А ты жа спрабаваў быць майстрам, так? Ну і так, я ў гэтым годзе пачаў весці гульню для некалькіх маіх сяброў, і я такі пачынаючы майстар. І ты ўзяў не сістэму ДНД? Не, я ўзяў іншую сістэму. Я ўзяў сістэму Daggerheart. А чаму ты так вырашыў паспрабаваць? І чым яна адрозніваецца? Я ўзяў гэтую сістэму, бо на той момант яна толькі з'явіліся навіны пра тое, што яна выходзіць, і пачаўся бета-тэст гэтай сістэмы, і я вельмі жадаў яе паспрабаваць. І я яе паспрабаваў, яна мне, у прынцыпе, спадабалася. І яе асноўнае адрозненне ад ДНД у тым, што яна менш палагаецца на правілы, там іх усё роўна хапае, але фокус болей на тым, каб расказваць гісторыю. І яна трошку больш гнуткая. І менавіта гэта мяне ў ёй зачапіла. Тому што каб пачаць гуляць у ДНД, там кніга героя на колькі сторонок? Ну, увогуле сторонок 300. Чытаць, канешне, все не абавязкова, але яна вялізная. Ну так, нам далі міні-гайд на 40. Так. Гэта героі, якіх ты можаш сустрэць у сюжэце, ці хто гэта? Гульцоў, я памылілась. Так, гэта... Кніга гульца і кніга майстра. Гэта зборнік правілаў і дадатковых матэрыялаў для гульцоў. Ага. Ну, з нашага досведа нам далі такую кароткую выжымку, дзе нам трэба было проста прачытаць менавіта пра наш клас, як ён гуляецца і асноўныя правілы, каб мы разумелі, як взаимодейнічаць са светом, у которым мы будем. Таму што гэта не Pathfinder, я сказал Daggerheart. Так, это не Daggerheart, і в ДНД вельмі шмат правілаў, і, ну, як бы нам трэба дзейнічаць у рамках іх. Ну, окей, добра. А ёсць жа нейкія кнігі, наколькі я ведаю? Гэта как кнігі сусветаў, ці кнігі сюжэтаў, ці кнігі чаго гэта? Што гэта такое? Самыя базавыя кнігі — гэта кнігі правілаў. І існуюць кнігі правіл для гульцоў, якія дапамагаюць зразумець, а што такое гэтая гульня, і дапамагаюць стварыць персанажай. Ёсць кнігі для майстроў. Гэта кніга майстра, у якой шэраг апцыянальных правіл, рэкамендацыі пра то, як весці гульню і гэтак далей. І таксама ёсць розныя кнігі, якія засяроджаныя на канкрэтных сеттынгах. Яны могуць даваць апісанне, што вось ёсць такі прыдуманы сусвет, у ім існуюць, напрыклад, такія кантыненты, такія гарады, там можа стрэць таго, тое, сёе. І звычайна ў такіх кнігах таксама ёсць прапановы пра нагоды, пра сюжэты, якія майстар можа прапанаваць сваім гульцам і правесці для сваіх гульцоў. А ты чытаўся гэтыя кнігі? Нет. Я не чытаў. І у асноўным гэтыя кнігі патрэбныя майстрам, якія жадаюць нешта весці для сваіх гульцоў і якія не жадаюць усё прыдумляць з самага пачатку. Я жа большую частку свайго вопыта настольных ралевых гульняў правіў як гулец. І, магчыма, я ў гэтыя сюжэты, у гэтай гульні буду граць калі-небудзь іншым разам. Нехта іх для мяне правядзе. Навошта мне ведаць, навошта мне для сябе спойлерыць патэнцыйнай будучай гульні. А насколькі моцна змяніўся для цябе досвед, калі ты зрабіў вось гэты пераход для сябе з гульца ў майстры? Што канцэптуальна змянілася в твоей галаве? Это вельмі цікавае пытанне, і змяняецца, праўда, шмат, бо калі ты гулец, ты ў першую чаргу думаеш пра сваго персанажа вельмі глыбока. Ты вельмі добра разумееш сваю матывацыю, свае эмоцыі ў кожны канкрэтны момант. Майстер гэта не робіць. Майстер, скажем так, калі гулец грае глыбока і сфокусавана, то майстер ён грае болей шырока. Ён адказвае за развіццё сюжэту. Ён грае вялікую колькасць негульнявых персанажаў. Это персанажы майстра, з якімі персанаж гульцоў сустракаецца падчас гульні. І майстру не прыходзіць настолькі паглыбляцца ў кожны канкрэтны персанаж. Майстер болей адказвае за развіццё гісторыі і за тое, каб дапамагчы астатнім гульцам ператварыць іх заяўкі, іх дзеяў у нешта, што ўплывае на гульнявы сусвет. А што табе больш падабаецца, гуляць ці быць майстрам?
Мне і тое падабаецца. Я не жадаю адмаўляцца ні ад аднаго з элементаў з гэтага. Слухай, а я вось яшчэ што зараз прыдумаў, такая штука дзіўная. Вось гэтыя кнігі ген, наступнае пытанне пра іх. Як я разумею, гэта ж усё належыць якой кампаніі, і яны гэта выдаюць як свой прадукт. Пераходзім да правы інтэлектуальнай уласнасці. Ну, Мой юрыст прачнуўся. ну гэта так, ускользь пытанне. Я просто што зараз падумаў. То бок, можа быць нейкі чалавек, які вельмі з добрай фантазіяй, ён вельмі выдумаў цікавы, вельмі новы і пашыраны сусвет, вельмі яго прадумаў глыбока, то ён таксама можа напісаць такую кнігу, выкінуць яго некую ДНД-суполку, каб па ёй гулялі наступныя людзі. Так, і гэта адбываецца. Такія кнігі ёсць. Вось. Так? Добра, окей. І менавіта зараз усё болей і болей такіх кніг з'яўляецца, бо зноў жа мы жывем у момант чарговага росквіта настольных ралевых гульняў. І ёсць вельмі шмат цудоўнейшых таленавітых людзей, якія прыдумляюць як новыя элементы механікі, там новыя класы, новыя правілы, розныя рэчы. Так і новы сусвет, новыя сюжэты. І так людзі гэта сапраўды публікуюць. Хтосьці за грошы, хтосьці проста так гэта выкладае. Таму у інтэрнэце зараз толькі было жаданне нешта знайсці. Вось добрае пытанне пра контент. То есть ці глядзіш ты нейкія ютубы, ці чытаеш рэддіты, форумы, як ты вось падтрымліваеш свае веды? Так, я гляджу, я трошку сачу за навінамі настолак, і так я гляджу розныя відэа на Ютубе. Гэта ёсць чыст навінныя відэа, дзе аналізуюць, скажем так, як можа прымяняць некаторыя правілы не самых зразумелых момантах, ці відэа, як можа стварыць цікавы персанаж. Таксама гляджу і некаторыя запісы гульняў, якія вядуць іншыя людзі. Ввогуле, насколькі шмат зараз стала агрегатараў контенту, дзе вось можна знайсці новыя правілы, новыя кнігі, прыгоды. І можа ты можаш параіць нейкія для пачаткоўцаў, хто хоча ці адразу пачаць быць майстрам ці гульцом. З такімі парадамі заўсёды складана, бо матэрыялу сапраўды вельмі шмат. Калі казаць пра ДНД, шэраг афіцыйных матэрыялаў, якія выпускаюцца кампаніяй Wizards of the Coast, якая зараз мае правы на ДНД, яны дасяжаны на афіцыйным сайце гэтай кампаніі, плюс у іх ёсць такі сайт, дзе таксама сабраны розныя кнігі, правілы, сістэма для стварэння персанажаў, называецца D&D Beyond. Таксама ёсць шэраг сайтаў, можна сказаць, фанацкіх. Правілы, я не памятаю на самой справе іх назвы, бо я на іх не асабліва лажу, але яны дакладна ёсць у інтэрнэце, таму, думаю, усе нашы слухачы, калі вельмі зацікавяцца, могуць скарыстацца Google ці нейкай іншай пошукавай сістэмай і без праблемаў знойдуць вельмі шмат цікавых матэрыялаў. Я яшчэ калі, так, як я зараз зразумею всю гэту сістэму з правіламі, з гісторыяй, з нейкім сусветам, які апісаны ці ў майстроў галаве, ці ў некай кнігі, мне падаецца, калі ўсё гэта сабраць вместе, то гэта гучыць як яшчэ крошачкі і яшчэ крыху, і нейкая аішка, штучны інтэлект зможа у некаторых сітуацыях замяніць майстра. Што штучны інтэлект не робіць, і я быў бы рады сказаць, што віншую цудоўнай ідэі, але яна ўжо рэалізавана. Людзі граюць са штучным інтэлектам, з чатам GPT і просяць па сутнасці штучны інтэлект быць майстром у гульні. Такое ўжо ёсць. І гэта працуе добра. Да, гэта працуе. Таму што мае сябры калісьці, мабыць, год таму, мабыць, трошкі больш, яны намагаліся так пайграць, але гэта ўсё ператварылася ў нейкі жах, гэта проста быў ад,
Там я ўжо не памятаю нейкіх дэталяў, але там просто сусвет пачаў развалівацца па ходу гульні. Я не ведаю, як гэта працуе ў доўгатэрміновых кампаніях. Я дакладна чуў, што людзі спрабавалі граць вось так са штучным інтэлектам і нешта іх атрымлівалася, але, магчыма, гэта было нешта кароткатэрміновае. Але калі зараз уже з нашым узроўнем развіцця штучны інтэлект такое магчыма, праз нейкія 5-10 год, магчыма, майстры застануцца чыстым хобі, якое мала каму будзе патрэбна. Old school. Гэта будзе, ведаеш, такі old-school клуб, офлайн, зразумела, куды будуць прыходзіць людзі, і яны будуць сказаць, у нас сапраўдны мясны майстар. Мясны майстар для мяса. А вось, дарэчы, кажучы пра офлайн. Я, насколькі разумею, можам праводзіць гульні офлайн, ці онлайн, як мы зараз гэта робім, таму што наш майстар там умоўна ва іншым горадзе. А што табе больш падабаецца? Я вельмі прызвычайны да абодвух тыпаў гульні, бо большую частку жыцця я граў онлайн, але у гульні офлайн ёсць свае значныя перавагі, бо калі ты знаходзішся ў адным памяшканні з майстром, з іншымі гульцамі, можа бачыць іх твары, можа бачыць іх жестыкуляцыю, іх рэальныя сапраўдныя эмоцыі. Гэта вельмі дапамагае пагружэнні ў гульню і дапамагае лепей адыгрываць свой персанаж і адчуваць яшчэ больш круцейшыя эмоцыі ад гульні. Вось у ДНД шмат кніг, шмат там фігурак, шмат всякого. Ці дарагое гэта хобі? Магчыма, не настолькі, як некаторы спорт, там, скажем, хакей, але калі сапраўду гэта ўкладацца, калі купляць там усе фігуркі, купляць розныя элементы, каб будаваць сапраўдныя мапы для боек ці не толькі для боек, то гэта можа выліцца ў вельмі значную суму. Але, зноў жа, для тых, хто проста так ждае пачаць ДНД ці прычыны грае, ўсё гэта не абавязкова, абсалютна. Можна граць онлайн, дзе усе карцінкі бяруцца з інтэрнету. Можна граць, можна збірацца і офлайн, але замест того, каб нешта купляць, можна самому там браць як дзеці звычайныя, браць пробачкі нейкія і адказаць, што гэта персанаж. Фантазія, выкарыстоўваемся фантазіях. Я зараз успадаў, як у гэтым серыяле Stranger Things, як у іх у гэтым падвале, дзе яны гулялі з хлопцамі ў ДНД, як у іх там былі і кнігі нейкія, і фігуркі, і ўсё. Яны нават, я памятаю, мабыць, у першай серыі, мабыць, у некаторай іншай, яны нават адзяваліся, як гэтыя магіі, з нейкім калпаком, з мантыяй. То бок гэта ўжо іншы ўзровень отыгрыша, не ведаю. Гэта дадае болей атмасферы, ну і уяві, насколькі прыемней нешта бачыць, нешта мацаць рукамі. Гэта дадае да адчування гульні, да пагружэння. Але, зноў жа, гэта абсалютна не абавязкова. А вось як ты лічыш, калі перад тобой мапа і ўсё перад тваімі вачыма, ці абмяжоўвае гэта фантазію? Гэта можа трошку абмяжоўваць, бо калі ты бачыш нешта, асабліва досыць дэталяванае, то пачынаеш гэта ўспрымаць як рэчаіснасць і могуць адрубацца часткі мозга, якія адказваюць за дадатковую крэатыўнасць, за спробу уявіць нешта іншае. Але з гэтым можна змагацца і проста увесь час памятаць, што нават калі нехта, ты маеш мапу на стале з нейкімі мадэлькамі, можна заўсёды прыдумаць нешта іншае, тое, чаго няма на гэтай мапе. І калі гэта цудоўная гісторыя, калі гэта падабаецца усім астатнім, то он там з'явіцца проста ў нашай фантазіі. Яшчэ я б хацела сказаць, што для нашых слухачоў, што ты пераклаў ліст героя на беларускую мову. І ўвогуле, як ты лічыш, як рабіць ДНД па-беларуску? Адразу скажу, што не я адзін перакладаў. З нашым сябрам большым разам гэта рабілі да нашай кампаніі. Я не думаю, што гэты ліст недзе можа знайсці. Але да, мы гэта зрабілі, бо беларуская частка нашага жыцця. Я так увесь час размаўляю па-беларуску. І мне цікавей выкарыстоўваць сваю родную, сваю звычайную мову таксама падчас гульні.
І пры гэтым для ДНТ няма ніякіх афіцыйных перакладаў на беларускую. Не было раней у гэтым нейкага камерцыйнага сэнсу для кампаній. Таму, безумоўна, для тых аматараў гэтай гульні з Беларусі, хто жадае выкарыстоўваць беларускую, такія пераклады значныя. У той жа час гэта можа быць не вельмі проста, бо ліст персанажа з аднаго боку гэта маленькі дакумент, у ім некалькі сторонак, але ў той час у ім шмат тэрміналогіі, да якой ты прызвычайваешся за гэтай гульні. Да ангельскай мовы, да рускамоўнай, залежыць ад таго, якую версію выкарыстоўваеш. І знайсці добрыя беларускія аналогі для словаў, якія апісваюць розныя аспекты магіі ці розныя механічныя аспекты гульні, бывае непроста. Асабліва, калі шукаеш нешта такое, што пасавала бы самой атмасферы і духу гульні. А ввогуле існуюць, як ты ведаеш ці не, нейкія стрымы беларускамоўныя па ДНД? Вось прызнаюся, беларускамоўных я не ведаю. Я дакладна ведаю, што існуюць стрымы на расійскай дакладна, вялікай краіны, на украінскай мове дакладна ведаю. Ну, калі казаць пра нашы рэгіёны, то да, украінская. Пра беларускую ніколі не чуў дагэтуль. Яшчэ адна актыўнасць у каментарах, калі вам трэба беларускі куток ДНД версія на Твічі. Калі ласка, пішыце аб гэтым, мы зробім. У нас уже ёсць беларускамоўны майстер. Як? На што ж вы мяне падпісваеце? Як мінімум 3 гульца ёсць. Засталось навучыцца граць і весці гульні. Зараз, у часы росквіта ДНД, вельмі крута, калі сапраўды будзе з'яўляцца болей контенту па-беларуску, пачынаючы з такіх падкастаў, як ваш, дзе закранаецца таксама, па меншай меры ў гэтым выпуску тэматыка настольных ралевых гульняў. Але магчыма, тыя, хто зараз гуляе на беларускай мове, выйдуць больш у масы, ці з'явіцца праўда перакладчыкі, якія будуць перакладаць існуючы матэрыял, ці ствараць новы матэрыял на беларускай. Гэта будзе крута. Я для развіцця самога хобі, самого асяроддзя настольных ралевых гульняў, таксама для развіцця беларускай мовы, бо гэта прыўносіць беларускую мову ў паўсядзённае жыццё розных беларусаў, спадзяюся, таксама у немалы частцы маладых. І на гэтай ноце, думаю, мы можам скончыць наш выпуск «Лёхі і цмокі». І з вами быў падкаст «Беларускі куток». Да пабачэння. Паколь-паколь. І мы шлева цмокі-цмокі.